Хоспіс – гэта спакой, клопат, утульнасць. Гэта жыццё без болю. Гэта светлая усмешка ў вачах дзіцяці. Хоспіс – гэта смеласць. Гэта самаахвяраванне. Гэта вялікая і бязмежная справа лекараў. Гэта няпросты шлях з шэрагам прыпынкаў і ростаняў. Гэта магчымасць ісці побач. Хоспіс – гэта сям'я. Гэта цудоўныя людзі, якія становяцца тваімі братамі і сёстрамі. Гэта маленькая планета, якую рухае спачуванне. Хоспіс – гэта людзі з неабдымнай душой, сонечным сэрцам і велізарнай адказнасцю. Гэта месца адпачынку, гэта магчымасць быць паўнапраўным жыхаром нашай планеты. Хоспіс – гэта магчымасць прайсці апошні ўрывак жыцця ў ціхаценні зорак. І, безумоўна, гэта пра вялікую любоў да чалавека. Хоспіс – гэта выспа дабрачыннасці і эмпатыі. Гэта сёстры, якім не ўсё роўна, і гэта вартыя лекары. Хоспіс неабходны, каб быць упэўнены, што грамадства клапоціцца пра цябе. І што ў цяжкі момант ты не застанешся сам-насам. Будуць побач асобы здольныя ўзяць на сабе частку твайго болю. Тыя, хто наведваў хоспіс, напэўна, ведаюць, што самае складанае – гэта глядзець у вочы. І бачыць там страх, бачыць там адчай, бачыць там безвыходнасць, асабліва, калі гэта дзіцячыя вочы. І ўявіце сябе, што вы не выпадкова наведвальнік, а што вы робіце гэта кожны дзень. Таму для мяне хоспіс, па-першае, гэта неабсяжная, бязмежная, бясконцая ўнутраняя сіла. І, канешне, яшчэ хоспіс – гэта міласердлівасць, гэта самаадданасць, гэта бескарыслівасць. І сэрца памерам з цэлы сусвет. Без хоспісу нашмат цяжэй ісці калідорамі хваробы, бо гэта святло, надзея і вера. Стварэнне добрага чалавека – гэта ўстанова з тысячагадовай гісторыі. Дзякуй вам за мары, за веру ў заўтрашні дзень, за шчырасць і зацікаўленасць. Будьце шчаслівыя, будьце благаславёныя, і хай анёлы ахоўваюць вас. Нашы даражэнькія, нашы багаці, нашы шчырыя сэрцы з надыходзячым Новым годам. Мы жадаем вам здароўя і сіл, натхнення і энергіі. Працягвайце і далей напаўняць жыццё дабрынёй і любоўю. Няхай здзяйсняюцца цуды, і ў вашым бязмежным клопаце тонуць сумневы і трывогі. Маленькіх і вялікіх перамог. Упэўненасць у правільнасці абранага шляху. Мы жадаем вам падтрымкі. Хай ніколі не скончыцца плынь вашых добрых спраў і думак. Мы жадаем вам спачування, неабыякавасці з боку навакольнага свету, дапамогі. Няхай кожная хвілінка будзе асветлена падзякай і разуменнем. Паважаныя суайчыннікі, тыя, хто ў краіне, тыя, хто з'ехаў, тыя, хто сумуе і адчувае адчай і безвыходнасць, тыя, хто не страціў веры ў лепшае, усіх вас шчыра ад усяго сэрца я віншую з надыходзячымі святамі, з калядамі, з Новым годам. І хачу нам усім пажелаць моцы, сілы і веры. Всё гэта нам спатрэбіцца у наступным годзе, напэўна, каб здзейсніліся все ваши персанальныя і нашы агульныя надзеі. Са святамі. Разам са словамі салідарнасці хачу дадаць. Няхай ваша няпростая праца адчыняе дзеткам дзверы ў сусвет радасці і цеплыні. Беражыце сябе і сваю веру у безмежную міласэрнасць. Шановне господарство, дорогие коллеги, дорогие рыцары без страху і папроку з гарадзенскага хоспісу, якія змагаюцца за нашу просто лепшую будучыню. Вы змагаеце і шчыра і шчыра з усяго сэрца віншую вас з надыходзячымі калядамі і Новым годам. Спадзяюся, што наша адзіная для ўсіх беларусаў мара ў гэтым годзе здзейсніцца, і святы Мікалай здзейсні гэтую нашу мару, і все будзе добра, і ваш хоспіс працягне нармальнае суперскае існаванне, і будзем разам змагацца за жыццё, за душы нашых землякоў і жыхароў планеты Зямля.